У гомельскім лядовым палацы працуе дзіцяча-юнацкая спартыўная школа, якая ўключае ў сябе 3 віды спорту: фігурнае катанне, хакей з шайбай і хакей на траве. Дэлегацыю аўтаномнага краю Ваяводзіна Рэспублікі Сербія азнаёмілі з устройствам комплексу. У трэніровачны працэс уключана 2 лядовыя арэны. Маецца кідковая зона, трэнажорныя залы, абсталяваныя раздзявалкі. У аўтаномным краі Ваяводзіна маюцца 2 хакейныя клубы, таму цікавасць да гомельскага палаца зразумелая. Другім пунктам наведвання стаў абласны цэнтр алімпійскага рэзерву, дзе культывуюцца 8 відаў спорту. Ад воднага пола і фрыстайла да вялікага і настольнага тэніса. База складаецца з 2 аб'ектаў. Адзін водныя чашы і трампліны, другі паветраапорнае збудаванне з тэніснымі кортамі. Члены дэлегацыі аказаліся ўражаныя маштабам спартыўнай базы абодвух комплексаў разам, з прадуманасцю памяшканняў і карпусоў. Аўтаномнага края Ваяводзіна і Гомельскай вобласці ўжо маецца наладжанае супрацоўніцтва. Сёння ж асноўная мэта візіту разгледзець магчымасці супрацоўніцтва ў сферы спорту, турызму, падрыхтоўкі спартсменаў. Поле для супрацоўніцтва ёсць, як заключыў кіраўнік дэлегацыі. Фарміраванне прынцыпаў здаровага ладу жыцця, далучэнне ўсіх грамадзян да фізкультуры і спорту былі і застаюцца ў Беларусі прыярытэтнай дзяржаўнай задачай. Той жа падыход характэрны і ў Сербіі.